Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі з нашым штотыднёвым аглядальнікам падзеяў палітычных і не толькі, кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук, сябрам Вольнай Беларусі Павлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Давайте пачнем з таго, ў прынцыпе, з чаго мы і папярэднюю нашу сустрэчу пачыналі, з Киева, з вашай паездкі ва Украіну. Што гэтым разам можаце свежага, новага расказаць? Дзе былі, з кім сустрэліся? Бо вы мінулым разам анансавалі пэўныя сустрэчы. Ці сапраўды яны былі цікавыя, ці сапраўды былі адметны? Да чаго, можа, дамовіліся? Галоўныя сустрэчы у нас былі з боку, калі мы кажам пра украінскі бок, тымі людзьмі, якія займаюцца пытаннямі Беларусі і з'яўляюцца ва ўкраіне прадстаўнікамі украінскага боку па камунікацыі, па палітычных нейкіх пытаннях у справе Беларусі. Гэта Ігор Кізім, перш за ўсё, з якім абмяркоўвалі пэўныя кірункі стратэгічнага ўзаемадзеяння, што можна ў сённяшніх умовах прапанаваць украінскаму боку, якія пытанні закрануць. Сустракаліся з прадстаўнікамі, з дэпутатам Рады, Верховнай Рады Украіны Галайчуком, таксама размаўлялі наконт пытанняў стратэгічнага ўзаемадзеяння, менавіта што можна прапанаваць украінскаму боку, і сярод таксама беларусаў і былых і дзейсных ваяроў абмяркоўвалі сітуацыю з беларускімі добраахвотнікамі, тыя праблемы, з якімі яны сутыкаюцца, перспектывы далейшага развіцця. І на сённяшні дзень канцэптуальна думаем, неабходна развіваць тры накірункі ва ўзаемадзеянні з украінскім бокам. Пытанне, як гэта ўсё ж такі данесці да тых людзей, якія прымаюць ва ўкраіне ключавыя рашэнні, базавыя рашэнні, бо ўсё ж такі на сённяшні дзень пытанне Беларусі ці пытанне прадстаўнікоў беларускай апазіцыі ці агульнай дэмакратычнай супольнасці мала цікавіць. То бок неабходна, безумоўна, тое, што магло б зацікавіць Украіну, і разуменне, што украінскі бок з гэтага мог бы мець. І вось на сённяшні момант канцэптуальна тое, што мы прапаноўваем і будзем прапаноўваць украінскаму боку праз тыя каналы, якія на сённяшні дзень у нас у доступе. Гэта першае, каб усё ж такі склалася яснае разуменне з боку украінскіх актараў, тых, хто прымае рашэнне, што для Беларусі і для беларусаў неабходна фарміраванне ўсё ж такі нешта накшталт протанацыянальнай арміі. Канешне, сфарміраваць нацыянальную цалкам армію ў чужой краіне вельмі цяжка, але неабходна базавае разуменне, неабходна падтрымкі менавіта канцэпцыі на палітычным узроўні, што полк Кастуся Каліноўскага і іншыя адзінкі гэта не толькі, скажам, элементы беларускіх добраахвотнікаў, якія выключна вядуць вайну супраць расійскай агрэсіі, а нешта больш, што гэта пачатак, база для стварэння нацыянальнай арміі, якая магла быць выкарыстана дзеля палітычных пераменаў унутры Беларусі, калі гэтыя умовы саспеюць, калі нейкія працэсы як унутры краіны, так і па-за яе межамі распачнуцца, і сістэма пачне распачнецца распад, і на гэты момант трэба выкарыстаць без сілавога нейкага фактара, без сілавых механізмаў. Нават калі рэжым будзе адчуваць і перажываць унутраны крызіс, паўплываць на радыкальныя палітычныя перамены ў Беларусі будзе вельмі цяжка, як, напрыклад, як я і пісаў у сваім адным за сцэнару, нават калі людзі будуць выходзіць на вуліцы. Без нейкай узброенай падтрымкі гэта будзе альбо задаўлена, альбо, напрыклад, Расія можа гэта выкарыстаць дзеля інтэрвенцыі, калі у нас, у грамадзянскай, у дэмакратычнай супольнасці не будзе рэальных механізмаў
абароны сваёй уласнай рэвалюцыі. Можна я пераб'ю, спадар Павел, просто каб удакладненне па ходу, вот з нагоды того, что каб была палітычнае разуменне, палітычнае прыняццё там у Киеве вось гэтых вось аспектаў. Я да чаго? Ці ёсць яно сапраўды гэта разуменне, таму што Зенон Станіславович даваў інтэрв'ю, і сярод іншага ён сказаў, што варта было б Украіне стварыць які-небудзь тэлеканал кшталту Белсата, які б трансляваў нейкія меседжы украінскія на беларускую аўдыторыю ўнутр Беларусі, таму што там выключна расійская прапаганда ідзе. І я бачыў, як гэтую навіну, гэты кавалак перапосціў у сябе Евген Магда і напісаў: на жаль, у нас нават не могуць стварыць беларускую рэдакцыю украінскага радыё, а не тое, што тэлеканал. Так вось, ці ёсць разуменне? Вось гэта ўжо другое. Вось я казаў пра канцэптуальныя рэчы, якія неабходна даносіць. Гэта вось другой інфармацыйны аспект. Каб было разуменне, неабходна, каб былі людзі, якія непасрэдна могуць сустракацца з прадстаўнікамі палітычнага кіраўніцтва і абмеркаваць гэтае пытанне. На сённяшні момант, наколькі я магу разумець з розных крыніцаў, з нашых размоў, канцэптуальна гэтыя рэчы ніхто не паказваў. Проста іх канцэптуальна ніхто не распрацоўваў. У гэтым праблема. Нават тыя прадстаўнікі офіса, якія там знаходзіліся, ездзілі, сустракаліся ў межах адміністрацыі, канцэптуальна гэтыя рэчы, якія фундаментальна важныя для Беларусі, для дэмакратычнай супольнасці, для Украіны, ніхто не падымаў. Гэта я кажу, сыходзячы з таго, што я пачуў ва ўкраіне ад тых людзей, якія пытаннем беларускім займаюцца. Хаця, канешне, магчыма, на нейкіх узроўнях у межах палітычных суполак украінскіх, якія займаюцца беларускім пытаннем, гэта ўздымалася, але фундаментальна дзеля таго, каб было прынятае рашэнне, былі фінансы на гэта, канешне. Думаю, што увагу не звярталі. І тое пытанне, якое вы задалі, адносна інфармацыйнага аспекта, мы гэта пытанне абмяркоўвалі яшчэ год таму, калі быў візіт, нават 1,5 гады ва ўкраіну, але ў межах размовы з журналістамі, у межах з размовамі дэпутатаў, але знову канцэптуальна гэтае важны элемент не быў прадстаўлены. Канешне, гэта было таксама звязанае з тым, што Украіна знаходзілася у сітуацыі напружання, гэта і Бахмут, гэта падрыхтоўка да контрнаступу, а зараз, калі мы кажам ужо пра тое, што вайна ў нейкім сэнсе ўваходзіць у такі стабільны стан, так, ось стан такога стабільнага супрацьстаяння, калі неабходны нейкія сістэмныя падыходы і сістэмнае бачанне, як супрацьстаяць не толькі расійскай агрэсіі ва ўкраіне, але таксама расійскай экспансіі ў Беларусі, пачынаюць гэтае пытанне гучаць. І тое, пра што казаў Зенон Станіславович, гэта менавіта другі элемент, які неабходна канцэптуальна зараз падрыхтаваць і перадаць украінскаму боку, стварэнне нейкіх альбо рэдакцый. Тут таксама патрэбны такі падыход ўсё ж такі на ўзроўні палітычнага рашэння, не ініцыятыва нейкіх рэдакцый, не ініцыятыва нейкіх СМІ украінскіх, якія збольшага не залежаць ад дзяржавы, хаця ёсць і каналы публічныя. Вось у межах гэтых каналаў неабходна гэтую думку разгортваць, як вы правільна сказалі, гэта пытанне вядзення контрінфармацыйнай вайны, якую Расія зараз вядзе ў Беларусі. А тут некалькі такіх важных элементаў. Першы элемент – гэта экспансія расійскага света на Беларусі. Мы бачым, якая моцная дамінацыя, і тых рэсурсаў, якія мы маем сёння з вами, як дэмакратычная супольнасць, іх відавочна недастаткова. Недастаткова Белсата, які знаходзіцца ў крытычнай сітуацыі, бо да канца не прынятае рашэнне для падтрымкі з боку польскіх уладаў, хаця гэта ў інтарэсе нацыянальным Польшчы, каб падтрымліваць Белсат і не толькі падтрымліваць, а ўзмацняць яго, як на сённяшні момант адзін з найважнейшых інструментаў вядзення інфармацыйнай вайны супраць Расіі ў Беларусі. І вось тут таксама няма вось гэтага фундаментальнага падыходу і фундаментальнага
разуменне, што гэта не проста лялькі, цацкі, гэта сур'ёзны інструмент, які трэба ўзмацняць. І сыходзячы з таго, што вось мы з чым мы сутыкнуліся тут па пытаннях Белсату і рэструктурызацыя з неяснай будучыняй, які будзе вынік гэтай рэструктурызацыі з прыніжэннем коштаў, то ўзнікла, яшчэ раз узнікла ідэя неабходнасці стварэння у нашым рэгіёне яшчэ дадатковых інструментаў інфармацыйнага ўплыву, а з прычыны таго, што украінская мова блізкая да Беларусі. І можна рабіць вяшчанне на украінскай, на беларускай мове па сітуацыі на фронтах, па сітуацыі расійскай агрэсіі, даносіць на беларускай украінскай мове беларускім гледачам, і не толькі, бо гэта павінна працаваць у два бакі, бо другі элемент, які Расія і прарасійскія і ПСА вельмі актыўна гэта ўсё выкарыстоўваюць, гэта спроба стварыць два напружання паміж народамі, то бок паміж беларусамі, беларускім грамадствам, паміж украінскім, калі па сутнасці па прычыне вайны, агрэсіі, выкарыстання Беларусі, беларусы ўспрымаюць крайне негатыўна, хаця яшчэ раз падкрэслю, на бытавым узроўні, у камунікацыях з вайскоўцамі да беларусаў стаўленне пазітыўнае і збольшага дзякуючы таму, што робіць полк Каліноўскага. Як бы там цяжка не праходзілі перамены ўнутры, якія б там не гучалі крытычныя нейкія выслов'і ў дачыненні да палка Каліноўскага, калі б яго не было, як структуры. З чаго боку крытычныя? Нават унутры апазіцыі, калі мы кажам, даволі часта можна пачуць, і ў СМІ з'яўляюцца такія. Калі б не было палка Каліноўскага, стаўленне і тых ахвяр, якія прыняслі хлопцы, стаўленне да беларусаў было б ввогуле неверагодна негатыўны. Таму гэта другі момант. Вось, каб ўсё ж такі інфармацыйна было разуменне, навошта гэта. Вось гэты такі канал сістэмны, альбо там нават у пэўным нейкая пара тэлебачання на кшталт Белсату, але хачу падкрэсліць, бо ўжо некаторыя СМІ намагаюцца маніпуляваць словамі Зенона Пазняка. Маімі словамі, гэта не альтэрнатыва для Белсата. Это не спроба замяніць Белсат, гэта дадатковы рэсурс інфармацыйны, але ўжо які б магла выкарыстоўваць Украіна для сістэматычнага супрацьдзеяння прапагандзе расійскай у Беларусі, для ўзмацнення прабеларускіх, праўкраінскіх наратываў унутры Беларусі, унутры Украіны, і гэта таксама павінна быць у нацыянальным інтарэсе, у сістэме нацыянальнага разумення бяспекі з боку Украіны, і тым больш, што гэта будзе значна прасцей і лягчэй зрабіць, мне падаецца, у тэхнічным плане. Але каб ужо пра такія элементы казаць, неабходна размаўляць з людзьмі, якія гэтымі пытаннямі, якія за гэтае пытанне адказваюць. Гэта, наколькі я памятаю, Міністэрства культуры і інфармацыі ва ўкраіне ёсць. Вось на такім узроўні гэтую думку трэба даносіць, але хаця б прадставіць гэта канцэптуальна для дыцыдэнтаў. І трэці момант, калі мы кажам, пра што мы размаўлялі, што мы абмяркоўвалі, што мы даносілі, гэта стварэнне беларускай афіцэрскай школы у межах Акадэміі Генеральнага штаба Украіны. У гэтым аспекце гэта было б, па-першае, лёгка зрабіць зараз. Па-другое, гэта было б якасна новы крок у падтрымкі, у развіцці нацыянальных узброеных сілаў, бо нам не хапае беларускіх афіцэраў, на падрыхтоўкі беларускіх афіцэраў на сістэмным узроўні. І да чаго патрэбна афіцэрская школа? Перш за ўсё таму, што шмат байцоў прайшлі вайну, акопы, і я думаю, што я сустракаўся, размаўляў шмат з кім з каліноўцаў і не толькі, якія якасна па свядомасці ўжо могуць менавіта атрымоўваць афіцэрскую адукацыю, магчымасць такога ўжо сістэмнага пазаакопнага бачання, бо гэта неабходна таксама для падрыхтоўкі кадраў для будучай Беларусі у пытаннях бяспекі, у пытаннях кіравання войск, у пытаннях генеральнага штаба і іншых пытань. На сённяшні момант сістэмна гэтага не існуе.
Вось гэтых аспектаў, калі мы кажам пра бяспеку, абарону, падрыхтоўку кадраў, гэтага няма проста. А Украіна на сённяшні дзень, ну, акрамя таго, што найбліжшы сусед і акрамя таго, што шмат беларусаў там ваююць, гэта вельмі якасна новы і важны крок. Факультэт беларускі альбо ў межах стварыць асобны факультэт для беларусаў. Чаму? Гэта аналогія таго, што рабілі русскія ўвесь час і што робяць да сённяшняга дня. Яны ў межах свайго акадэміі генеральнага штаба рыхтуюць беларускіх афіцэраў. Для каго яны рыхтуюць? Адкажыце мне на гэта пытанне. Яны рыхтуюць для сябе. Гэта іх скрыты, прыхаваны ресурс, які яны выкарыстоўваюць для таго, каб беларуская армія знаходзілася пад непасрэдным кіраваннем гэтых людзей. Масквы. Пятая колона ў войску. Дзяржсакратар скончваў акадэмію, там, хіба, калі не памыляюся, генеральнага штаба. Міністр абароны, так званы, Беларусі. І ўсе гэтае вышэйшае камандаванне так ці інакш праходзілі праз адукацыю ў Расіі, праз высшыя ці сярэднія вайсковыя установы. У нас няма. У нас, як у дэмакратычнай супольнасці, і, безумоўна, каб нікога не пакрыўдзіць, сярод нават гэтых афіцэраў, якія праходзілі абучэнне там, ці ў сувораўскім вучылішчы, зноў сувораўскае вучылішча, разумееце, для Беларусі, якая кпіна, так? Вось такое вучылі, такія вайсковыя вучылішчы, мне падаецца, варта было б ствараць ва Ўкраіне, варта было б стварыць у межах акадэміі генеральнага штаба афіцэрскую школу, браць ваяроў, якія прайшлі вайну, браць жадаючых і рыхтаваць уласна сваю, абапіраючыся на досвед Украіны, сваё афіцэрства, сваіх генералаў, сваіх палкоўнікаў, на якіх можна было б абаперціся ў перыяд реализации. Хорошо, но вот яны... Гэта тры. Я просто удакладнюся по ходу. Ну вот яны адвучылись, стварыліся курсы, яны адвучыліся, атрымалі там званне, я не ведаю, там лейтенант там ці якое там яны атрымаюць. І што далей? Таму што па ўкраінскім заканадаўстве служыць на афіцэрскіх пазіцыях замежнікам нельга. Гэта, яшчэ раз скажу, гэта ў межах палітычнага рашэння, ў межах таксама інфармацыйнага ўплыву супрацьстаяння расійскай экспансіі, гэта на перспектывах таксама ў межах развіцця вайсковай беларускай нацыянальнай інфраструктуры. Гэта трэба разглядаць як цэласнасць, але таксама і на перспектыву не абавязкова, што яны будуць служыць ва ўкраінскай арміі, хаця я думаю, што і гэта рашэнне можна прыняць, што гэта ўжо прайшоўшыя адукацыю беларускія афіцэры з пэўным даверам, з пэўным капіталам і будуць нарошчваць досвед на службе у межах тых жа ЗСУ. Але яшчэ раз скажу, гэта тое, што можна на сённяшні, тое, што мы абмяркоўваем на сённяшні дзень, і тое, што трэба прасоўваць на палітычным узроўні. Без палітычнага рашэння гэта нічога рэалізаваць не будзе магчымасці. А як і што далей, гэта ўжо ў межах, калі пачнецца грунтоўная гаворка, калі яна пачнецца. Што з гэтым рабіць, які гэта ресурс. Але гэта важны ресурс як для Украіны, так і для Беларусі, калі мы кажам, бо больш нідзе няма магчымасці рэалізоўваць такія праекты. Больш таго, вось, калі мы кажам пра афіцэрскую школу, беларускую афіцэрскую школу ва Ўкраіне, по гэтаму пытанню таксама, калі было прынятае рашэнне, можна размаўляць з тым жа НАТО, бо там у межах НАТО ёсць афіцэрская школа. Каб мы падрыхтавалі свой вайсковы ресурс, свой вайсковы патэнцыял. Яшчэ ў 2021 годзе распрацаваў гэтую канцэпцыю вайсковай адміністрацыйнай падрыхтоўкі. Так яна там і павісла, хаця яе перадаваў у офіс Светланы Ціхановскай. Каб нават на той момант выцягваць ресурсы з беларусаў вайскоўцы, якія не хочуць служыць, каб яны атрымоўвалі вайскоўцы стыпендыі тут у межах нават абучэння ў НАТО, каб яны атрымоўвалі новую адукацыю, каб яны мелі новае бачанне, ўсё гэта сістэмна можна было б зрабіць яшчэ пачынаючы з 21 году. На жаль, нічога ў гэтым накірунку зроблена не было. Зараз, калі сітуацыя памянялася, проста першае, што неабходна, гэта, канешне, данесці і атрымаць хаця б
умоўна дазвол на тое, што гэтыя палітычныя прапановы могуць далей недзе абмяркоўвацца для пошукаў рэсурсаў, для ўжо больш дэталёвага распрацавання, як бы гэта выглядала для беларусаў. Вось гэта тры важныя пытанні, якія абмяркоўваліся, якія прапаноўваліся. Вот я тут скампілюю з меркаванняў і пытанняў, якія задавалі наши гледачы. Одно такое, агляд зраблю, тому что сапраўды яно цікава атрымліваецца. Тут нам нагадываюць про тое, что на Белсаце была такая вось адмысловая праграма, калі мне памяць не подводзіць, называлася яна «Безвіз», ці нешта такое, калі былі вядоўцы беларускія Белсаты і украінскія. Гэтую праграму закрылі, наколькі я ведаю, за фінансаванне. Вот вам, калі ласка, калі давесці украінскаму боку, што варта ўсё ж таки нейкую прапаганду рабіць, перш чым адкрыць там свой там тэлеканал, які будзе вяшчаць, умоўна кажучы, там Укрбелсат, умоўна кажучы, укладзіцеся вы хаця бы, вот падтрымайце фінансава такую. Не можа іншая дзяржава фінансаваць канал, які фінансуецца другой краінай. Добра, яшчэ раз падкрэслю, гэта ўжо ж пытанне. Я упэўнены, што у польскага боку даволі шмат рэсурсаў, каб не толькі падтрымаць, а развіваць якасна Белсат. І чым больш у нас будзе такіх рэсурсаў, улічваючы, што дыаспара беларуская ва ўкраіне адна з самых буйных да вайны, гэта яна налічвала 200 000 чалавек. 200 000. Это велізарны патэнцыял. Што горш, на жаль, частка, а можа быць і немалая частка, яны былі пад уплывам беларускай прапаганды, лукашэнкаўскай прапаганды. Як мне кажуць, што шмат з іх былі лукашыстамі, пакуль вайна не пайшла. І таксама з прапуцінскімі поглядамі. Нават для гэтых 200 000 важна было б мець праводзіць гэтыя наратывы. Я з вами пагаджуся, што гэта прыклады ўзаемадзеяння і важнасці, што трэба было б на сістэмным узроўні гэта развіваць. І вот адразу ідзе пытанне. Тер Фокін, я так разумею, гэта наш глядач з Украіны, піша: мажліва, украінскае кіраўніцтва не вбачае у беларусах суб'ектнасці і ўважае, што Белсата выстачае. На што самавар наш ужо глядач дадае, што думаю, што пытанне грошай, і гэта зразумела, 1000 дронаў, эфект будзе зразумелы, а тэлеканал для Беларусі тут незразумела, якая эфектыўнасць ад гэтага. Зразумелая эфектыўнасць ад гэтага такая ж самая эфектыўнасць, як і эфектыўнасць расійскіх СМІ для Беларусі. Калі на прасторы няма ніякай альтэрнатывы, яна фактычна здамінавана Расіяй, і Расія з беларусаў робіць свой рэсурс палітычны, эканамічны і стратэгічны, і з гэтым нічога не намагацца зрабіць і не разумець гэтага, гэта фактычна азначае гуляць на баку ворага, даваць яму на откуп вось усю нашу прастору беларуску. І гэтага я не ведаю, не магу сказаць, разумеюць яны, не разумеюць, бо размоваў на высшым узроўні па гэтых пытаннях не вялося. І трэба зараз дамагацца, каб гэтую канцэпцыю ўсё ж такі, про якую мы зараз абмяркоўваем, я лічу, што гэта вельмі важна, у папяровым выглядзе, у выглядзе размоваў прадставіць украінскаму боку і паказаць, наколькі гэта важна. Максим піша: дык вы ж палітыкі, прабівайце тэму. Вось мы гэтым і займаемся. Але падыход павінен быць у гэтым накірунку агульны. Калі яго няма і нехта там не займаецца, з тых людзей, якія павінны гэтым займацца і сустракаюцца ў адміністрацыі, то вельмі цяжка гэта будзе зрабіць. Але з-за свайго боку, я кажу, падчас гэтага візіту і вось зараз падсумаванне, распрацоўка канцэптуальна гэтых пытанняў, гэта будзе зроблена і прадстаўлена украінскаму боку. Я хочу падкрэсліць, што адна з прычын, вось чаму зараз прыходзіцца нам гэтым займацца, у тым, што была ўпэўненасць, што нейкія гэтыя думкі, што нейкія гэтыя стратэгічныя канцэпцыі ўжо былі прадстаўлены украінскаму боку падчас розных там візітаў.
прадстаўнікоў іншых дэмакратычных структур, але як аказалася, пасля размовы нічога такога не было зроблена. Таму вось я кажу, зараз прыходзіцца і прыйдзецца непасрэдна вольнай Беларусі гэтым займацца. Ну, што ж, калі ніхто не займаецца, то вольная Беларусі. Вот акрат такі чыстае поле, можна яго ўзараць. Дарэчы, пытанне, нешта вожыка патрыёта нема, дык самавар сёння шчыруе са сваімі выказваннямі і пытаннямі вельмі, дарэчы, выбачайце за тавталогію, дарэчнымі. Пытанне ідзе. Што там, ну, маецца на ўвазе, ва ўкраіне пастаўленне да людзей унутры Беларусі, як яны ставяцца да тых людзей, якія зараз на Расею працуюць у 3 смены. Я ж думаю, гэта не сакрэт, што зараз прадпрыемствы беларускія фактычна у 3 смены некаторых заводах працуюць на ВПК расійскае. Вот абмяркоўваецца это? Не сакрэт, і апошняя статыстыка, што больш за 1600 беларускіх прадпрыемстваў падпісалі кантракты з расейцамі, у межах ВПК зараз расійскага працуюць на ВПК. Гэта да таго, у што пераўтварылася Беларусь пасля 2020 году. Яна пераўтварылася ў палітычна-стратэгічны рэсурс Расіі. І зараз пытанне, ці вось сённяшняя сітуацыя гэта комплексны вынік таго, што во што пераўтварылася Беларусь у 2020 года, пасля 2020 года, і ці гэта не ёсць таксама эфект санкцый. Ну, ось калі шчыра паставіць гэтае пытанне. Што вы думаеце, калі б не было санкцый, а вайна пачалася і Расіі трэба дапамога, яна звярнулася да прадпрыемстваў? Ну, гэта, я думаю, што працуе ў два бакі. І пытанне санкцыяў таксама, калі прадпрыемства не маюць магчымасці развіваць адносіны з іншымі кірункамі, яны, безумоўна, будуць працаваць на Расею. Пасля 2020 году, калі Беларусь апынулася ў ізаляцыі, немагчыма было змяніць рэжым Лукашенка, ці магчыма яго было пры умовах, калі Расея кантралявала дадзены працэс, то, канешне, па выніку Беларусь стала плацдармам для расейскай экспансіі на Украіну і стала рэсурсам для Расеі. Пытанне, што з гэтым рабіць нам? Вось на сённяшні дзень асноўнае важнае пытанне, што нам з гэтым рабіць, нам як дэмакратычнай супольнасці. І тут, выбачаюся, вельмі дарэчна будзе, хаця можа і не дарэчна, але вось прыгадаць таксама, вот вы ўзгадалі, што перакручваюць пэўныя журналісты там ці СМІ словы Зянона Станіславовича наконт таго, што хто можа замяніць Лукашэнку. Ніхто на сёння. Вот што рабіць у гэтай сітуацыі? Ну, калі мы кажам пра выказванні, так, ну, знову трэба было праслухаць, а не чытаць тэкст, чаго яно датычыла на сённяшні дзень, калі знову гэта... Я праслухаў, і я, ў прынцыпе, з выкладкамі Зянона Станіславовича вельмі згодны, таму што сапраўды так яно і выглядае. А іншая справа, вот, што рабіць з гэтым рабіць. І знову мы не вырашым пытанне без вось гэтых комплекснага аналізу. Пакуль Расія кантралюе сітуацыю ў Беларусі, і пакуль яна ў любы момант можа вырашыць пытанне і Лукашенка, і Беларусі праз непасрэдную экспансію, то, па сутнасці, любая перамена, па-першае, перамена дэмакратычная ў Беларусі немагчыма, бо любая турбулентнасць імгненна будзе выкарыстана Расіяй, бо іншыя краіны не маюць ні рэсурсаў, ні волі, каб падтрымаць гэтыя перамены ўнутры Беларусі праз нейкую, умоўна кажучы, гуманітарную экспансію, інтэрвенцыю. Таксама недастаткова у нас рэсурсаў вайсковых. Вось такім рэсурсам павінен быў бы стаць полк Каліноўскага і беларуская нацыянальная, скажам, армія, там не 1000, а там 5-10 тысяч, якіх можна было б у выніку турбулентнасці ў Беларусі кінуць на падтрымку беларускага грамадства і супрацьстаяць расійскай агрэсіі, экспансіі адкрытай. Гэтага таксама няма. У гэтай сітуацыі, напрыклад, калі мы разважаем, ось памрэ Лукашенко, хто яго заменіць? Ну, нехта з ягонага атачэння, там захварэе, памрэ, вось стоміцца, скажаць, пайду я адсюль.
прыйдзе якраз такі знову на ягонае месца абсалютна прарасійскі чалавек ці чалавек, які будзе прызначаны Масквой. Калі пачнецца турбулентнасць, таксама настолькі Беларусь залежная ў эканамічным плане, у палітычным плане, што Расія можа выкарыстаць гэтую хвалю для ўласнай інтэрвенцыі. Ну, просто апраўдаць гэта са сваімі інтарэсамі. І ў грамадства, якое неўзброенае з арміяй, якая з прамытымі мазгамі, то вынікі гэтай барацьбы відавочныя. Больш таго, калі няма нейкіх іншых рэсурсаў, якія б маглі б ўсё ж такі непасрэдна ўнутры Беларусі гэтай экспансіі супрацьстаяць. І нам трэба вырашаць гэтыя задачы. І вырашыць гэтыя задачы можна толькі рэалізуючы тыя канцэпцыі, пра якія я вам толькі што распавёў. Што нам рабіць з прадпрыемствамі, якія працуюць зараз на Расію? Можна наўпрост сказаць, што гэта расійскія прадпрыемствы ў Беларусі, якія працуюць на Расію на сённяшні дзень. Як нам вырваць беларускія прадпрыемствы з гэтай пасткі? На сённяшні, мне падаецца, момант шансаў не шмат. Калі не прабаваць знову гэтую гульню з Лукашэнкай, наколькі яна будзе эфектыўнай. Бо фактычна Расія, як чорная дзіра, настолькі зацянула Беларусь, што перайшла гэты гарызонт. Вось пытанне, ці можа Беларусь, ці можа нават Лукашэнка, калі яму даць карт-бланш нейкі пэўны, ці можа ён выцягнуць Беларусь з гэтай пасткі, якую сам жа і загнаў. А мы не даведаемся, пакуль не будзем самі нешта прабаваць рабіць. Нейкія прапановы нават даваць таму боку. Мы не можам ацаніць сітуацыю. Калі мы канчаткова кажам пра тое, што Беларусь залежная, што эканоміка Беларусі залежная, што Лукашенко нічога зрабіць не зможа, што ён цалкам залежны, то ўсе нашыя высілкі, па сутнасці, марныя. Так давалі ж ему карт-бланш там 15-м годзе, 17-м, раней давалі карт-бланш, але ён выдатна разумее, што калі гэтым карт-бланшам скарыстацца, пачаць выцягваць, то это паступова ўсё прывядзе да росту дабрабыта, да змены і да выбараў. Конечно. То есть улада свая даражэй, чым тое, што там нейкую чорную дыру нешта там правальваецца. Безумоўна, гэта тая праблема, з якой мы сутыкнуліся, і ўвесь час на якую я рабіў увагу, што Лукашенко пры неабходнасці будзе прадаваць суверэнітэт. Калі мы пагаджаемся з фактам таго, што на сённяшні дзень залежнасць 100% беларускай гаспадаркі, што Лукашенко нават калі яму даць магчымасць умоўна прыехаць куды-небудзь на захад, ўсё роўна ўжо не паверне Беларусь, не тое, што не паверне, не будзе намагацца нейкім чынам дыверсіфікаваць гэтую залежнасць ад Расіі, то з чым па-першае, мы страцілі краіну, бо пакуль Расію не перамогуць, мы не зможам нічога з гэтым зрабіць, бо няма рэсурсаў ні ўнутраным, і нават спадзявацца на тое, што Лукашенко любіць больш уладу сваю, чым нават Расію, і калі даць яму магчымасць захаваць гэтую уладу, ён пабегне ад Масквы, калі гэтага нават не існуе, яго незалежнасць 100%, то, шчыра кажучы, будзем чакаць, пакуль памрэ Пуцін, і пакуль пачнецца рэвалюцыя ў самой Расіі ці яе распад. А тут узнікае наступнае пытанне, а ў якім стане мы будзем? Я маю на ўвазе дэмакратычную супольнасць, калі ўсе гэтыя працэсы распачнуцца ў Расіі і Беларусі. Тэндэнцыі, якія мы назіраем на сённяшні дзень у дэмакратычнай супольнасці, яны паказваюць, што праз год, праз два ад усіх гэтых структур застанецца толькі пясок. І 2-3 гаварачай галавы, якія будуць там на нейкія канферэнцыі ездзіць, а рэсурсаў ніякіх не будзе. Ні фінансавых, ні структурных, ні кадравых. І перамены, якія могуць там умоўна адбыцца ў Беларусі, як адбыліся ў 91 годзе пасля распаду Савецкага Саюзу, будуць выкарыстаны кім заўгодна, але толькі не дэмакратычнай супольнасцю, бо яе па сутнасці не будзе. І не будзе вайсковага рэсурсу, бо гэтым трэба займацца сістэмна.
Вось, калі ласка, вам той сцэнар, які нас, на жаль, чакае, калі не зменіцца сістэмныя падыходы, калі не зменіцца разуменне, і калі прыняць як факт, што Беларусь на сённяшні дзень, нават заігрываючы з Лукашенко, даючы яму нейкія там косткі, так вось там прымаючы кагосьці з ягонага атачэння на захадзе, гэта ўжо ніяк не паўплывае. Ці мы з гэтым згодным? Згодны. Ты, гаспадар Павел, атрымліваецца у нас как бы такая супярэчнасць. З аднаго боку мы кажам, нам трэба нешта рабіць, нешта змяняць, нешта вот прапаноўваць. З другого боку вы кажаце, але Лукашенко што не прапаноўвай, ён усё адно как бы Расія і толькі туды. Я не тое, што я кажу, калі мы з гэтым фактам згаджаемся, што гэта менавіта так. Я до канца не ўпэўнены, што гэта менавіта так. Але мы павінны таксама высветліць, прааналізаваць, на што ён можа пайсці, на што ён не можа пайсці. Ну, калі мы сур'ёзна аналізуем сітуацыю, калі мы прымаем за дадзенасць, што ён ужо ўсё, што ён ужо цалкам пад каблуком Масквы і ніякіх рашэнняў самастойна па сутнасці прыняць не можа, ну, але калі б гэта было так, то Беларусь бы ўжо ваявала. Ўжо адкрыта б ваявала. Але вот гэты момант, што ён усё ж такі войскі не кінуў у вайну супраць Украіны, у нейкай ступені дае надзею на тое, што нешта там яшчэ ён на нешта ўплывае, то бок не да канца ён губернатар Масквы, хаця эканоміка цалкам працуе на Расію. А працуе на Расію яна таксама таму, што больш няма з кім працаваць, бо санкцыямі ўсё задаўлена. Калі мы дапускаем, што ўсё ж такі Лукашенко нейкай там аўтаноміяй карыстаецца, што нейкія крокі самастойныя робіць, то нам трэба высветліць нам, ось як аналітыкам, экспертам, да якой ступені ён карыстаецца гэтай аўтаноміяй, што мы, як дэмакратычная супольнасць, можам з гэтага атрымаць. Я не кажу зараз таксама пра палітычных вязняў, гэта само сабой разумеючыся, а ў кантэксце ўсё ж такі нацыянальных прыярытэтаў, нацыянальных інтарэсаў і нацыянальнай дзяржаўнасці. Калі мы з гэтага нешта можам атрымаць і нейкім чынам пераарыентаваць частку гаспадаркі ўсё ж такі не толькі на расійскі рынок, умоўна нават там на украінскі, так, з тым жа палівам ці на захад, то з гэтага таксама трэба нейкім чынам скарыстацца. Але без грунтоўнага аналізу і разумення, наколькі ён самастойны ў прыняцці сваіх рашэнняў, мы гэтыя задачы рашаць не зможам. Але ў свой бок, у сваю чаргу, калі мы прымаем як дадзенасць, што ён ужо не карыстаецца ніякай аўтаноміі, што ён абсалютна ў 100% залежны, ну, то, канешне, гэтыя гульні там давайте... Ну, хай, можа быць, не ў 100%, тут я не буду там сцвярджаць, сапраўды ёсць пэўны спектр рашэнняў, якія канкрэтна ён прымае, там, пачынаючы ад таго, працягваць яму рэпрэсіі ў краіне ці не працягваць. Гэта не аўтаномія, гэта там... Да, але мы тут вот якім чынам можам на сітуацыю ўплываць? Агулам я маю на ўвазе дэмакратычныя сілы, там грамадзянская супольнасць, эміграцыя, а можа і беларусы ўнутры Беларусі. Ну, скажем так, ось калі мы кажам пра прадпрыемствы, якія там працуюць зараз на Расію. Ось, ну, нейкія там, не ведаю, як гэта зрабіць, это, скажем так, ідэальны вобраз, кантакт праз нейкія там уладныя структуры з дырэктарамі гэтых прадпрыемстваў і з імі размаўляеш і кажуць, ну, калі вы зарвеце контакт з Расіяй, будзеце з намі працаваць, мы забяспечым выхад на рынкі вашай прадукцыі. Ну, гэта вось тое, што умоўна можна зрабіць з гэтымі прадпрыемствамі, каб яны не працавалі на Расію, а працавалі на іншы бок. Наколькі гэта зараз можна зрабіць, мне сказаць цяжка. Але, ну, хтосьці паспрабаваць гэта можа. Ну, паспрабаваць праманіторыць, паспрабаваць усё ж такі нейкім чынам прааналізаваць сітуацыю. Ну, калі ўжо, я яшчэ раз падкрэслю, гэта ў 100% не, магчымасці такой няма, все завязана на Расію, ну, будзем чакаць. Вось застаецца толькі чакаць, ну, рабіць нейкія вось захады, каб усё ж такі мець нейкія структуры, калі гэты працэс распаду пачнецца.
Але тут знову ўсё завязана на тое, скончыцца вайна, як яна скончыцца, будуць мірныя перамовы, не будзе мірных перамоў, што будуць рабіць Злучаныя Штаты Амерыкі. Мы застаемся такімі, ведаеце, бесхознымі. Самі агульна атрымоўваецца на сітуацыю паўплываць ніяк не можа. Я кажу пра дэмакратычную там супольнасць. І калі нават гэты момант ці гадзіна X настане, у нас просто не будзе рэсурсаў, каб паўплываць на сітуацыю ў Беларусі. Будуць іншыя ўплываць, алігархі, рускія лібералы, з якімі зараз загульвае там частка апазіцыі і захад. Вось іх туды з надзей, што яны там прыйдуць да ўлады і знову пабудуюць дэмакратычную Расію. А мы будзем за бартом, і тысячы людзей будуць за бартом, бо і зараз яны, па сутнасці, нават тая дыаспара, якая за мяжой, нікому не патрэбна беларускай. Давайте на іншую тэму трошку закранем, нешта на сумным завяршылі, хотя тут можна было працягваць, але ўсё адно сумна застанецца, тому что ведаеце, можна прапанаваць там прадпрыемстваў, але до 2020 года санкцый не было, не вельмі моцна там яны выходзілі на рынкі, бо прадукцыя не асабліва запатрабаваная на заходніх рынках. На ВПК рускі ўсё ж такі там некалькі прадпрыемстваў працавала беларускіх, яны ўваходзілі ў так званы рэестр, як ён там называўся, зараз не памятаю, дзяржаўная прамысловая камісія, якая там займалася ВПК, так, і амаль усе прадпрыемствы яны і так былі завязаны на Расію, там той же МАЗ, МЗКТ, якія шасі рабіла, там трактарныя, ремонтныя заводы, яны былі завязаны на захадзе. То есть яны і былі там, а так, як до 2020 года, умоўна кажучы, трактары не асабліва трэба былі на захадзе, так яны і пасля 2020. Вынік, па сутнасці, таго, пра што мы ўвесь час скажем. Вынік таго, што ў 94 годзе адбылася скрытая акупацыя Беларусі, быў пастаўлены Лукашенко, ён увесь час падтрымліваўся, кепскі ён быў, не кепскі, здаваў Беларусь, прадаваўся направа і налева, каб стаць там кіраўніком саюзнай дзяржавы, ледзь там не прэзідэнтам Расіі. Потым, калі сітуацыя змянілася ў 2000 годзе, прыйшоў Лукашенко, прабачце, Путін, то зусім іншыя падыходы сталі, што Беларусь стала разглядацца як сфера імперыяльных уплываў. А Лукашенко, канешне ж, не мог ні нацыянальную ідэю развіваць, бо быў варожы да яе, хаця пасля 2014 году хаця б трошкі нацыянальныя матывы з'явіліся, хаця б трошкі нейкім чынам спынялася вось гэта экспансія, але на сістэмным узроўні ўсё роўна нічога не рабілася. Так пытанне вось, і што далей? Што далей? Так і апазіцыя не нацыянальнай была ў 2020 годзе. Не была яна нацыянальнай. І не стала б нацыянальнай ніколі, калі б не вайна. Толькі яна там умоўна наколькі гэта. І до 20-го яна не ўся была нацыянальнай. І до 20-го не ўся, і ў Маскву на паклоны ездзілі. Гэта пытанне да ўсіх нас. Які эфект нашай дзейнасці? Чаму? Гэта, канешне, эфект, калі уся краіна знаходзіцца пад купалам расійскім, вельмі цяжка дасягнуць нейкіх вынікаў. Але гэта павінна, хаця б гэтыя негатыўныя працэсы павінны зараз быць ацэнены, былі б ужо. Нейкая прадумана якасная інфармацыйная стратэгія ўздзеяння, не барацьбы там з тым, што пазняк кажа, ці чаго ён не кажа, а якраз такі барацьба за розум беларусаў супраць расійскай навалы інфармацыйнай. Вось якраз такі гэтай стратэгіі сістэмнай, гэтага ўзаемадзеяння не існуе. І наўрад ці будзе існаваць. Спадар Павел, коротко пытанне ад гледача, тэма такая актуальная, хацелася б ваше меркаванне пачуць. Самавар пытаецца, тое, што справа па газе для Лукашэнкі зрушылася, гэта добра, толькі калі ласка, адпавядзіце да ці не спачатку, а потым растлумачце. Па газе вы маеце? Па газе. Па газе? Про якім газе? Не, можа быць і тое, што ў газе адбываецца для яго нейкае там значэнне, але давайте пра Гаагу спачатку. Мае значэнне. Да, але спачатку пра Гаагу давайте. Тры газы, так. Газ, Гаага і газа. Не. Добра, не. Цяпер растлумачце.
простае пытанне. Ніхто Лукашенка ў Гаагу не зацягне, пакуль ён трымае ўладу ў Беларусі. Ну, калі ласка, калі ў міжнароднага суда ёсць нейкі корпус вайсковы, ён увядзе яны ўвойдуць у Беларусь, арыштуюць Лукашенка, тады гэта будзе мець нейкае значэнне. Ніякага практычнага значэння, можа псіхалагічна трошкі яго там параздражняць. Не для Беларусі, не ў прыватнасці Лукашенка гэта мець не будзе. Ну, па-першае, пакуль што пра гэта разважаць, гэта толькі была скіраваная там на гэты запыт, а суддзі будуць глядзець і скажуць, ну, гэта ніякае не нашае пытанне, генацыду там няма, ёсць там рэпрэсіі і больш нічога. Ну, так, узнік там крызіс міграцыйны. Ну, гэта яшчэ нават па Ўкраіне, паглядзіце, вось гэтыя у межах ААН камісія па правах чалавека, якая сказала, ну, а мы не пабачылі ніякіх прызнакаў генацыда ва Ўкраіне. Рускія расстрэльваюць мірных жыхароў, нішчаць гарады, а яны не пабачылі ніякіх прызнакаў генацыда. Так які Лукашенко? Ну, гэта смешна. Ну, это просто нават, ну так, для нейкага палітычнага драйву, для нейкіх там нейкіх запісаў відэо, для стварэння нейкай сур'ёзнасці і важнасці гэтых апазіцыйных структур, магчыма, гэта і мае сэнс. Канцэптуальна, глобальна для Беларусі значэння гэта ніякага не мае. Пакуль у нас не будзе свайго войска, пакуль у нас не будзе сваіх афіцэраў, пакуль у нас не будзе моцнай палітычнай структуры, гэта ўсё просто пыл і пясок. Калі хацеце зразумець, што гэта такое, ну, просто раю паехаць ва Ўкраіну і паглядзець, што гэта такое. Паглядзець на гэтыя знішчаныя гарады і паглядзець, як рэагуе свет на тое, што адбываецца ва Ўкраіне. Дзякуй вялікі. Спадар Павел, два слова буквально. Так. Вот я пагадзіўся з выказваннямі Зенона Станіславовича з нагоды вот сітуацыі, вот тое слово, якое как бы выдзернули на заголовок, апроч Лукашэнкі ніхто, але маецца на ўвазе, што калі Лукашенко знікае сёння, то першы, хто ухопіцца за магчымасць нешта зрабіць, будзе Расія, і у яе больш ресурсаў. Это зразумела, гэта ўсё правільна. Але вам не падаецца, што Зенону Станіславовичу як дасведчанаму палітыку все ж таки трэба больш акуратна выбіраць выказванне, каб не было магчымасці вот такі выдзёргіваннямі займацца. Ведаеце, што калі ставіцца задача займацца гэтымі маніпуляцыямі, імі будуць займацца, бо гэтыя загалоўкі якраз такі ўзнікаюць не проста дзеля таго, каб асвяціць пазіцыю там палітыка, а менавіта каб весці канкрэтна інфармацыйную вайну, інфармацыйную атаку супраць пэўных сіл, супраць пэўных структур, у прыватнасці зараз на сённяшні дзень супраць Пазняка. Якія б ён словы не казаў, як бы ён акуратна іх не фармуляваў. Ёсць структуры, якім пастаўленая задача менавіта гэтым займацца. Магчыма, там ёсць толькі выключны камерцыйны інтарэс, бо як толькі з'яўляюцца гэтыя такія артыкулы з цытатамі Пазняка, перакручанымі менавіта мэтанакіраванымі, адразу прагляды там гэтых сайтаў узрастаюць, і гэта можна потым на справаздачы паказаць, паглядзіце, колькі нас чытае, колькі нас глядзіць, і дайце нам яшчэ больш грошай. Тут камерцыйнае можа быць. Это ў лепшым выпадку, калі камерцыйнае, калі проста людзі цынічна зарабляюць грошы на гэтым. А калі ёсць канкрэтна палітычная задача, якая ставіцца умоўна ідэалагічнымі ворагамі, гэта ўжо, ну, безумоўна, зусім іншы аспект. Ну, хутка наша ніва будзе ставіць там палітыкаў, жанчын там з, прабачце, там мужчын там з голымі задамі, каб просто гэты атрымаць больш клікаў, сказаць, вось якую мы выдатна, колькі нас чытае, толькі нас глядзі. Гэта просто фармальна дзеянні накіраваныя, ну, супраць нацыянальных інтарэсаў. Так я магу гэта ацэньваць. Само яшчэ раз падкрэслю, што б як Пазняк не казаў, нават калі ён будзе маўчаць, ўсё роўна будуць выхопліваць пэўныя фразы і гэтае маўчанне трактаваць як нейкае там нешта кепскае. Таму тут хутчэй не прэтэнзіі да Пазняка. Чамусьці вы так не напісалі? Вось, не вырвалі гэтай цытаты. Чамусьці гэта зрабіла наша ніва.
Ну мы будем осуждать, но уціхара у темноте глядзець на гэтыя картинки палітыкаў, як вы кажаце. Менавіта зараз вам падзякаваць, что вы так акцэнтавалі увагу на тым, пра што казаў Зенон Станіславович. Гэта вельмі важна, каб просто змагацца таксама з маніпуляцыямі і з інфармацыйнымі ўплывамі дэструктыўнымі, скажем, наших праціўнікаў. Дякую вялікі. Я нагадываю про телеграм-канал Павла Усова і таксама про телеграм-канал Вольнай Беларусі. Можна заходзіць, глядзець, подписываться, читать навіны, якія дакладна адпавядаюць рэчаіснасці. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарады. Ставьте свои падабайкі, натискайте на звоночек, каб не пропустить, і расширвайте, каб як мага большая колькасць людзей побачила наши эфиры. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.